Доминика, Доминика, Доминика. Ходи у звоночек звонить. Или, Леська, ходи у звоночек звонить. Да благаслаўлёна Царства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір з вышыні, збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць свят Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсясветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў, за часы мірныя, Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і за збаўленне іх, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, Уладару, па міласэрнасці сваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Давайце Госпаду, уся зямля, слаўце песнях імя Яго, дайце хвалу велічы Яго. Малітвамі Багародзіцы з Отца урадуй нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае. Малітвамі Багародзіцы з Отца урадуй нас. Уся зямля хай паклоніцца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні. Малітвамі Багародзіцы з Отца урадуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, да благаславі ўдзел свой, паўнату царквы сваю захавай, свяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё царства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Уладарку нашу, Багародзіцу і вечную Дзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе. Госпадзе, Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты і цяпер выканай просьбы нас, дзяцей Тваіх, якія на карысць для нас у гэтым веку, кіруючы да нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Амін. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Урадуйся, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых свявае Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых свявае Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, Уладар магутны над усёй зямлёй. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых свявае Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, вышыні гор належаць Яму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых свявае Табе. Алілуя. Госпаду памолімся. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама. Прыйдзіце, пакланімся і прыпадзем на Хрыста. Ратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых свяваем Табе. душам нашым. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Табе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных і нягодных Тваіх слуг, зрабіў годнымі і ў гэтую гадзіну стаць перад славою святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне ўсхваленне прыносіць. Сам, уладару, прымі ад нас, грэшных, вуснаў трысвяты спеў і наведай нас у добрасці Тваёй. Выбач нам усякую правіну, свядомую ж і несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Багародзіцы, ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, змілуйся над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы несмяротны, змілуйся над намі. Амін. Дзякую. Будзем уважлівымі, мір усім. І духу Твайму. Прамудрасць. Падымем глас шосты. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі спадчыну Тваю. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі спадчыну Тваю. Да Цябе, Госпадзе, я буду ўсклікаць, Божа мой, не маўчы ў адказ мне. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі спадчыну Тваю. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі спадчыну Тваю. Прамудрасць. Да Рымлян паслання святога апостала Паўла чытанне. Будзем уважлівымі. Браты і сёстры, мы, моцныя, павінны немачы слабых насіць, а не сабе дагаджаць. Кожны з нас павінен дагаджаць бліжняму на дабро для ўмацавання. Бо і Хрыстос не сабе дагаджаў, а як напісана: «Знявагі тых, што зневажаюць цябе, палі на мяне». А ўсё, што было напісана раней, для нашага настаўлення напісана, каб мы праз цярпенне і суцяшэнне Пісанняў захоўвалі надзею. Бог жа цярпення і суцяшэння няхай дасць вам быць у аднадумстве паміж сабою па Ісусу Хрысту, каб вы аднадушна адзінымі вуснамі славілі Бога і Айца Госпада нашага Ісуса Хрыста. Таму прымайце адзін аднаго, як і Хрыстос прыняў вас у славу Божую. Мір табе. І духаві Твайму. Алілуя, алілуя, алілуя. Той, хто жыве з дапамогаю Усявышняга, пад покрывам Бога Нябеснага знаходзіцца будзе. Алілуя, алілуя, алілуя. І ён скажа Госпаду: «Ты заступнік мой і прытулак, Бог мой, на якога я спадзяюся». Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незагасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святленне душы ў целаў нашых, Хрысце Божа, Табе славу ўзносім з Беспачатным Тваім Айцом і святым і добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама, выслухаем святое Евангелле, мір усім. Духу Твайму. Паводле Матфея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час, калі праходзіў Ісус, ішлі за ім двое сляпых і крычалі: «Памілуй нас, Ісусе, Сыне Давідаў». Калі ж ён прыйшоў у дом, прыступілі да яго сляпыя, і кажа ім Ісус: «Ці верыце, што я магу зрабіць гэта?» Яны кажуць яму: «Так, Госпадзе». Тады ён дакрануўся да вачэй іх і сказаў: «Па веры вашай няхай будзе вам». І адкрыліся вочы ў іх, і строга наказаў ім Ісус: «Глядзіце, каб ніхто не ведаў». А яны, выйшаўшы, разнеслі чуткі пра яго па ўсёй зямлі той. Калі ж тыя выходзілі, якраз прывялі да яго чалавека нямога, апанаванага дэманам. І калі дэман быў выгнаны, нямы пачаў гаварыць. І люд, дзіву даючыся, казаў: «Ніколі такога не было ў Ізраілі». А фарысеі казалі: «Сілаю князя дэманскага выганяе ён дэманаў». І хадзіў Ісус па ўсіх гарадах і паселішчах, вучачы ў сінагогах іх, прапаведуючы дабравесце царства і ацаляючы ўсякую хваробу і ўсякую немач у людзях. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Дык вось, як я ўжо калісьці казаў, з Евангеллем ёсць адна вялікая праблема. Яна ў тым, што ну вось было гэта і было, ну цуд нейкі, і было гэта 2000 год таму. А мне-то што з таго? Я гэта не магу пакласці ў кішэню ці ну вось менавіта зараз прамяніць да сябе самога. Што мне з гэтым рабіць? І вось гэта праблема, яна не толькі ёсць у мяне, а была яшчэ вось 1990 год таму. Калі першыя хрысціяне таксама зразумелі, што ну тое, што было, гэта было, нам як з гэтым жыць? І ўзнікла патрэба актуалізаваць евангельскія гісторыі, евангельскія прытчы, евангельскія падзеі да нас сённяшніх. І вось давайте я паспрабую актуалізаваць толькі частку сённяшняга чытання для сябе, ну таму што мы ўсе людзі розныя. Вось, а вы, калі у вас атрымаецца, таксама можаце гэта вось перанесці на сябе таксама. Дык вось, калі я гляджу на гісторыю двух сляпых людзей, я думаю пра сябе таксама, таму што ну так, у мяне таксама ў жыцці было, ну, былі, ёсць ну некаторыя вось вялікія спакусы, вялікія праблемы. І у той час я сябе адчуваў вельмі хворым, вельмі ну быццам апанаваным дэманам. Ну, вы ведаеце, гэта ў нас усіх вось эміграцыя. Гэта вось пачуццё, калі ты губляеш пад нагамі ўсякую зямлю. Потым, ну я ўжо казаў, у мяне былі вось праблемы сямейныя. І дагэтуль таксама былі праблемы вось для мяне 25-24 гадовыя вельмі моцныя. І зараз яны нікуды не зніклі, проста яны сталі менш актуальнымі ў кантэксце ўсяго. Вось, і ўвесь гэты час я таксама крычаў да Господа: «Господі, ну дапамажы ж ты мне, ну колькі можна, ну калі ласка, ну ацалі мяне. Я веру, што ты гэта можаш зрабіць, і чаму ты гэтага не робіш?» І так вось на гэтым шляху час ад часу таксама бываюць цуды. І вось 5-6 год таму я вельмі радаваўся, калі ўсе мае праблемы ну станавіліся не такімі актуальнымі. Я хадзіў, усім расказваў. Я, ведаеце, іх вешаў на такі насцяг, гэта ўсе свае былыя праблемы, казаў: «Господь мяне ацаліў, глядзіце, Господь існуе. Давайте усе разам пойдзем да Господа, таму што у мяне былі праблемы, а потым прыйшоў Ісус і мяне спас, і больш у мяне праблемаў няма». Вось, і ведаеце, і вось тады я сам не зразумеў, але вось у гэтым сваім апавяданні я згубіў нешта вельмі важнае. Я згубіў вось гэта пачуццё цуду, вось гэтага інтымнага дыялогу паміж сабой і Богам, таму што і гэты дыялог я навесіў на штандарт, на сцяг, і ён перастаў быць актуальным. І, пэўна, я думаю, што вось пра тое самае Господь казаў вось тым самым дзвюм сляпым: калі вы пойдзеце і будзеце ўсім людзям расказваць, калі вы вось гэты цуд, гэту таямніцу адзенеце ў словы, яны вось страцяць сваю цуднасць, яны страцяць вось сваю інтымнасць паміж мной і вамі. Будьце вельмі акуратныя, захавайце ў першую чаргу для сябе. І вось таксама зараз я разумею, што шмат з таго, што я пражываю, я пра гэта не магу нікому расказаць. Ні вам, ні айцу Георгію, ні вось толькі сабе і Богу. Таму што калі я пачну гэта расказваць, гэта ўжо перастане быць цудам. Гэта ўжо перастане быць чымсьці інтымным паміж мной і Богам. І, пэўна, так і паміж рознымі людзьмі таксама ёсць рэчы, ну, пра якія не варта нікому трэцяму расказваць. Вось я пра тое, што адносіны паміж людзьмі і Богам, яны вельмі падобныя на адносіны паміж людзьмі і людзьмі. І вось захавайце гэтую інтымнасць, вось гэтую невыказнасць адносінаў паміж вамі і Богам, гэта вельмі важна. Спадзяюся, што у вас таксама ёсць падзеі, пра якія нікому нельга расказваць, каб яны засталіся цудам. Амінь. Дзякую. Скажам усе ад усяе душы, ад усяго разумення нашага, скажам. Госпадзе, помілуй. Госпадзе ўсеўладны, Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, помілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце, братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй нас, дзяцей Тваіх, ласкаю і шчодрасцямі Тваімі. Задаволь усе просьбы нашы і прабач нам усе правіны, вольныя і міжвольныя. І няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны нашыя перад прастолам валадарства Твайго. І абарані нас ад ворагаў, бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора, і хвароб збаў, падай здароўе з даўгалеццем. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных, братоў і сясцёр нашых, і за іх найхутчэйшае вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванні ўсяго патрэбнага для жыцця на чужыне, аб хутчэйшым вяртанні на бацькаўшчыну. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу, за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, працаўнікоў, за ўсіх прысутных тут людзей, што чакаюць ад Цябе вялікае і багатае міласці. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы нас, дзяцей Тваіх, і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання, бо Ты міласцівы, каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя, Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Ніхто са слязамі, цялеснымі пажаданнямі, асалодамі не варта набліжацца да Цябе, служыць Табе, Уладару, славу, бо служыць Табе велічна і страшна нават для саміх нябесных сілаў. Для невымоўнай, нявымернай сваёй любові да людзей Ты, не стаўшы іншым, не змяніўшыся, стаў чалавекам і нашым першасвятаром. Як Уладару ўсіх свяшчэннадзеяння гэтага служэння, прынясенне бяскровнай ахвяры даручу нам. Ты адзін, Госпадзе Божа наш, валодаеш усім на небе, на зямлі, Цябе носяць на херувімскім престоле, Госпада херувімаў, цара Ізраільскага. Толькі Ты, святы, сярод святых спачываеш, Ты молю адзінага, добрага, заўсёды гатовага выслухаць. Зірні на мяне, грэшнага, нягоднага Твайго слугу. Ачысці мою душу, сэрца ад злога сумлення, дапусці мяне сілай Святога Твайго Духа, паколькі я, надзелены ласкаю святарства, стаць перад святым Тваім ахвярнікам, прынесці ахвяру Тваю святую, чыстае цела і пачэсную кроў. Да Цябе прыходжу, схіліўшы галаву, малюся Табе. Не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне, не адлучы мяне ад дзяцей Тваіх, але зрабі мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго, годным, каб прынесці Табе гэтыя дары. Бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру, хто прымае, каго ратуе. Хрысце Божа наш, Табе славу ўзносім разам з Пресвятым Тваім Айцом, святым і добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы, херувімы, вобраз таямнічы выяўляючы, жыватворчай Тройцы трысвятую песню спяваючы, адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ήττα χερουβίμ μυστικώς εικονίζοντες και κερζοβιότριάδι των τρισάγιων γύμνων πρασάδαντες, πάσα μην βιωτικήν απατώμετα μέρημανος των βασιλεία των βόλων υποδειξόμενοι, τες αγγελικές αοράτος δορυφορούμενων τάξισιν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Мы, херувімы, вобраз таямнічы выяўляючы, жыватворчай Тройцы трысвятую песню спяваючы, адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Тваю, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Вялікага Гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесвятага патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Вас і ўсіх хрысціян, і вас усіх, хто тут спявае і моліцца, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Добрапрыстойны Іосіф, здравы, беззаганны цела Тваё, іспавіўшы яго чыстым паланом з духмяным на магіле паклаў. У магіле целам, у пекле ж душой, як Бог у раі з разбойнікам на прастоле разам з тваім духам, Ты, Хрысце, усё напаўняеш невыказнае. Жыццядайны за рай прыгажэйшы, сапраўды за ўсякі хорам валадарскі святлейшы стала для нас, Хрысце, магіла Твая, крыніца нашага уваскрасення. Добрапрыстойны Іосіф з дрэва зняў беззаганнае цела Тваё, іспавіўшы яго чыстым палатном з духмянасцямі, у новай магіле паклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку Сіёну паводле велічы Тваёй, і муры Іерусаліма няхай адбудуюцца, тады мілай Табе будзе ахвяра праўды, прынашэнне і ўсеспаленне, тады пакладуць на ахвярнік Твой цяльцоў. Амінь. Ні, так, яшчэ. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты і за тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым Уваходзяць у яго. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу, бяды і нястачы, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правіннасцей нашых, у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету, у Госпада просім. Астатні час жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці, у Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю з усімі святымі, памянуўшы самі сябе і адзін аднаго і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Госпадзе, Божа ўсеўладны, адзін і святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, што ад усяго сэрца клічуць Цябе, прымі малітвы і ад нас, грэшных, узнясі іх да Твайго святога ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасці адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і непадзельную. Хрыстос пасярод нас. І ёсць, і будзе. Хрыстос пасярод нас. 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 Я да вас прыйшоў, Хрыстос пасярод нас. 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 Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. У адзінага Бога Айца ўсемагутнага, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцелесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. І Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую саборную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа няхай будзе з усімі вамі. І з духам тваім. Узвысім сэрцы. Узнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Мудра і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і непадзельнай. Добра і справядліва ёсць Табе пяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы ўладарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё і ўпаўшых Ты зноў узняў і няступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё царства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну і Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным. Хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў. І ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Цябе апяваем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молім Цябе, Божа наш. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта і бяскроўнае служэнне і просім Цябе і молім і ўмольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў келіху гэтым, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са Святым Тваім Духам, дзеля паўноты Царства Нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праецаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу, Багародзіцу, вечную Дзеву Марыю. Святога Яна, прарока, прадвесніка Хрыста, для святых слаўных верных апосталаў, для святых памяць якіх адзначаем сёння, за ўсіх святых Тваіх, праз харанства якіх наведай нас, Божа. І ўспомні ўсіх, хто спачыў надзеі на уваскрасенне ў жыццё вечнае. І дай ім спачын, Божа наш, там, дзе ахінее святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Госпадзе, усіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць слова Тваёй істыны, усіх прасвітараў, дыяканаў у Хрысце, і ўвесь святарскі манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў спакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і сціпласцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй істыны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, усе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі, паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, хто памятае пра ўбогіх. І на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і апяваць усепачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў у міры, Госпаду памолімся. За прынесеныя і асвячоныя пачэсныя дары, Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы і наднябесны і духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай паслаў нам Божую ласку сваю і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе і адзін аднаго і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё нашае жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і ўмольваем, палічы нас вартымі прычасціцца наднябесных Тваіх і страшных таемстваў гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для успадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табой не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Уладару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай будзе Валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць уладарства і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Цару, што сваёй нявымернай сілай усё стварыў і ў багацці міласці сваёй усё прывёў з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесеныя тут дары, усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, з вышыні святога жытла Свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш, і зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнай рукой даў нам сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, ачысці мяне грэшнага і змілуйся нада мною. Увага, святое святым! Дзеліцца і раздзяляецца ягня Божае, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Духа Святога. Амінь. Дабраславёна цеплата святых Тваіх. Заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Верую, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы я. Яшчэ верую, што гэта ёсць само пачэснае цела Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Малюсь Табе, даруй мне правіны мае вольныя і міжвольныя, зробленыя ў словах і ў справах, свядомыя і несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыстых Тваіх таемстваў, дзеля адпушчэння грахоў і дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай сёння, Сыне Божы, удзельнікам не дазволь быць, бо ворагам Тваім я не выдам тайны, не дам Табе пацалунка, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Памяні мяне, Госпадзе, у валадарстве Тваім, і няхай ні на суд і ні на асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Вось я падыходжу да Хрыста, несмяротнага Цара і Бога нашага. Святое пачэснае цела Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста даецца мне, Аляксандру Святару, для адпушчэння грахоў маіх, для жыцця вечнага. Я Амінь. падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага, святое і пачэснае цела Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, падаецца мне, Георгію Святару. Хрыстос пасярод нас. І ёсць, і будзе. Святой пачэснай крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста прычашчаюся я, святар Аляксандр. Прабачэнне грахоў і для жыцця вечнага. Амінь. Вось я ізноў падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага, святой і пачэснай крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Причащаюсь я, святар Георгий, избавление грехов моих у життя вечное. Аминь. У воскресенье Христова убачивши, поклонимся святому Господу Иисусу, одиному, безгрешному, крыжу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресенье Твое опеваем и прославляем, бо Ты, Бог наш, окромя Тебе и не знаем. Имя Твое кличем, придите все верные, поклонимся святому у воскресенью Христа, бо праз крыж прийшла радость усьому свету. Заўжды дабраслаўляючы Господа, апяваем у воскресенне Яго, бо дзеля нас крыж перацярпеў, смерцю знішчыўшы смерць. Свяціся, свяціся, Новы Иерусалиме, бо ласка Господня цябе азарыла. Святкуй сёння, весяліся, Сіёне, ты ж чыстая, красуй, Багародзіца, дзеля ўваскрасення народжанага табой. О Пасха великая, наисвятейшая Христе, о мудрости Слова Божие и сила, дай нам долучаться до Тебе больш досконало у незмрочным дни володарства Твоего. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Благословенный Бог, кто приходит во имя Господа, Господь возъявился нам. Хто хоча причаститься і зранку не еў, калі ласка, прыступайце да чашы Хрыстовай. Почестно тело крови Господа Бога Избавца нашего. Кушай. Все, проходите. Александра, привет. Тело крови Господа Бога Избавца нашего Иисуса Христа, пришельца Александра. Кушай. Все, проходи. Так. Ням. Все, молодчина. Олесь. Привітання, Лесь. Так, кушай. Все, проходь. Сейчас тело Господа Бога Избавца нашего Иисуса Христа, пришельца Григор. Андрей пришельца, кушай. Все, проходьте. Дмитрий пришельца. Все, проходьте. Валерия. Марина. Марина прочищается почестно тело крови Господа Бога Избавца нашего Иисуса Христа. Кушайте. Угу. Я забыл, как его зовут. Антоний. Антоний прочищается. Кушайте. Все, проходите. Денис прочищается их почестно тело крови Господа Бога Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Ольга прочищается их почестно тело крови Господа Бога Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Что все знают? Ага, Ярослава прощается их почестно тело Избавца нашего Иисуса Христа. Кушай. Угу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, грехи всех наши здесь, молитвы святые. Святых Твоих. Аминь. Збаў, Божа, людей Твоих и доброслови спадчину Твою. Приняли Духа Небесного, зачину правдивую, нераздельной Твойце поклоняемся. Бог наш. Заўжды і цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Усяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Госпаду памолімся. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваю захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў іх за гэта, Божа, сваю сілу, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Дабраславі Госпада на вас, Яго ласкаю, чалавекалюбствам, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, заступніцтвам усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і хвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавустага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонтія Віленскага, святых праведных богайцоў Якіма і Ганны, усіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо ён добры і чалавекалюбны. Ну, магу. Дык вось. Заўчора і заўсёдня у мяне ўжо скончыліся словы, але, як я казаў у сённяшняй пропаведзі, словы — гэта такая рэч, якая вельмі спрошчвае на самай справе.